Катавіцы – горад у самым сэрцы Сілезіі, дзе гісторыя прамысловасці сустрэлася з сучаснай еўрапейскай дынамікай. Фарміраванне гарадской тэрыторыі Катавіцы ішло разам з ростам прамысловасці. Рабочыя пасёлкі, такія як гістарычны Нікішовец, сталі прыкладам планаванай гарадской забудовы свайго часу. Сёння Катовіцы – гэта горад трансфармацыі. На месцы былых шахтаў з'яўляюцца музеі, культурныя прасторы і бізнес-цэнтры. Сілезскі музей, міжнародны кангрэс-цэнтр і легендарны сподык сімвалізуюць новае аблічча горада, сучаснае, адкрытае і інавацыйнае. Катавіцы мае важнае значэнне не толькі для рэгіёна, але і для ўсёй Польшчы. Гэта цэнтр эканомікі, адукацыі і культуры, горад міжнародных формаў, музыкі і навукі. Тут мінулае не знікае, яно становіцца асновай для будучыні. Катавіцы – прыклад таго, як горад з індустрыяльным мінулым можа стаць сучаснай еўрапейскай метраполіяй.